Добрий вечір, поважані слухачі. Я сьогодні до вас перший раз прийшов, так само на курилки Гутенберга перший раз. Ну, в якості лектора і в якості гостя. Ось, сьогодні я розповіду вам про один вельми цікавий і, на перший погляд, маловідомий промисел, який існує сьогодні в Білорусі. І, як ви бачите, вже 1000 років існує. Ніхто про його, може, не ведав, але він сам по собі існує. Ось, гэты промысел называется бортніцтва, і зараз мы паспрабуем разобрацца, што гэта такое. А спадзяюся, пасля лекцыі вы не будзеце пужацца медведзя ў лесе, не будзеце пужацца чалавека, які будзе хадзіць з такой штукай па лесу, а будзеце ведаць, які медведзя можна спужаць. Што ж такое бортніцтва? Бортніцтва – гэта перш за ўсё лес. Бор, так яго называюць. Гэта любы лес, дзе ёсць спецыяльныя меткі бортніка. Это можа быць калода, можа быць борт. І зноў жа пытанне, што ж такое борт? Вельмі ўсё проста. Гэта штучнае дупло, дзе жывуць пчолы. Вось яно ад вас, это у нас што, лева, да? Злева вы бачыце, як яна выглядае ў рэальнасці ў самім дрэве, а справа вы бачыце, што ўнутры ў нас. Ўнутры ў нас нічога няма, пустата. Потому что пакуль пчелы не поселились. Вот, вернулись мы эти, пришли мы до бортника. Да, можно тут поглядеть, побачить, что нема особливых отрознений. Только бортник больше модный, с бородой. Вот, а пчеляр у нас как астронаут выглядает. Але на самой справе яны занимаются одним и тем же. Только бортник занимается пчелами с большего. И продукт, який он отрымливает пчел, это мед або воски, он отрымливает. Вельми мало его, нема и на себе не хапая. Ось, а пчеляр занимается медом, он его сдобывает, он его продает, и он его споживает. И все, я думаю, бачили мед. Ось, пчела – это той самый важный элемент бортництва, без якого ни пчелярство, ни бортництва не існує. Усім вядома, як Эйнштейн казав, коли пчела помре, то и свет про 3 года помре. На самой справе гэта не так, но все равно. Пчела – гэта тое, с чем працуе бортник и сутыкается с гэтым. И не просто сутыкается, он як слуга атрымліваецца, он прислуживает пчеле, потому что пчела без бортника не может, як і бортник без пчелы. Да, я тут притягну вам самую особливую приладу, якую, по якой можно познать бортника. Да, сегодня вы, может быть, у лесе не всюды зауважите такого человека. И она и там висит. Если захотите, можете поглядеть, как она выглядит в реальности. Это фотосдымок 100-годовой давнины. Как видите, ничем не отрознивается. Такое уражение, что просто я взял, сфоткал, ну, черно-белое перевел на фотошопе и все, и вам тут показал. На самой справе, этому лязеву тут 100 годов, этому 3 года. А есть лязевы, которые находили археологи, яким 1000 годов, они ничем не отрозниваются, и можно в музей сдать и сказать, что вот у меня заховалось. На горище, на даху лежала, и вот дочекалась, я вам ее отдаю. Да, вот про что я сказал. Есть и колоды, так само это головный, один из головных атрибутов бортництва этого промысла, яким так само тримают пчел. Розница помеж бортью и колодой только в одном. Борт робится в живым древе, и это частка древа, а колода – это уже спилованное древо, и але все однольковое. Да, и, конечно, я уже сказал, что живое древо, и для бортников это головный элемент, и так само мае назву, мае великое значение бортное древо. И вельми все просто. Бортное древо – там, где борт, либо колода стоит. Все, мы разобрались, что такое бортництво. Можно, сдается, сыходить, але вот тут у нас возникает самое главное, что амаль каждый из вас ускосно и напрямую связан с бортництвом. Чему ускосно або напрямую? Потому что все ж таки у нас люди 100 годов тому, наши дяды, бабули и батьки навод, они жили в вёсках 50 год тому, 100 годов бабули жили, прабабули, и они сутыкались с этим промыслом у своем житті не только как дозиральники, але как споживцы. Ранее пчеляры мало поставляли продукции пчелярства, меду, тому это зробили бортники. Конечно, сегодня ситуация изменилась.
Але, як уже тут написав, що 100 років тому 80% усього насельництва займалося або було зв'язано з бортництвом. І саме головна сувязь – це звичайна васкова свяча, яку запалювали у церквах або у хаті. Звісно, як і будь-який промисел, як і будь-яка з'ява, має історичну хронологію розвиття свого, розвиття і заніпаду. Як самий звичайний бізнес-процес, це бізнес, продуктовий цикл будь-якого продукту. Да, у старожитності, як ви бачите, були відомі некі паліонічі, да, паліонічі намет, намалював такий малюнок, це 10 тисяч год тому було. Це у Гішпанії гэты малюнок у пячорах зафіксаваны. І гэта першыя звесткі пра еўрапейскае бортніцтва. Да, было вельмі все просто. Залезли у пячору, скрали трошки меду, и все, и готово. Вось вам збіральніцтва, вось вам і все бортніцтва. А далее оно пачало развиваться, и люди уже не просто крали той самый мед, выдирали пчел, и они уже пачалі спрабаваць рабіць штучнае дупла, каб туды засяляліся пчолы, і потым ізноў уже забіраць у іх мёд. У Золаты век это 16-17 стагоддзе, бортніцтва стала асобнай, абасобленай галіной гаспадаркі, і гэта былі людзі, якія займаліся прафесійна гэтым промыслам. І яны здабывалі вялікае мноства, колькасць мёда, воска, прадавалі яго, абменьваліся ім. І, конечно, сучасность, да. Я тут сам себе показав, такий не зусім серйозний, може, чоловік. Да, сьогодні, на жаль, тільки в Білорусі два чоловіки займаються гэтым промыслом на сучасному етапі. Ёсць ще люди, які займаються гэтым промыслом як занятком, який застався їм от деда, от батьки. Ось. Тут лазерний нема у нас штуки? Чи ёсць? Это? О, есть. А это я хочу вам показать мапу Лауса Мангуса. Это 16-е стагодзе, где он размалевал ее вельми, вельми докладно и позначил каждый регион некими особливостями. Здесь он намалевал там неду цмока некого, каля Норвегии, где-то он намалевал вершника, неких людей. Ну, вельми шмат малюнков, это треба разбираться, кожный ковалок. И, конечно же, он покинул и для нас, для нашей земли, покинул свою особливость. Кожный регион имел свои особливости. И нам он покинул вот такие ковалочек. Тут, конечно, мало что бачно. Я вам повеличу, и вы одразу зразумеете. Да, и он позначил бортництво. И в 16-м стагодзе это не только он, не только картографы позначали, але любы турист, альбо вандровник, які проїжджав по нашій землі, ну, тоді це була територія Великого князя Литовського, сьогодні це сучасна територія Білорусі. І він заважав такі малюнки, ці такі з'яви. Калі медведь видирає пчол. Звісно, можна сказати, ну що, медведь залез на сосну, видрав пчол, і що, де тут бортництво? Але самий головний елемент усього гэтага, ось така штука, бачите, як булава. І, звісно ж, це не сосна сама б'є медведя. Це бортник зробив, і він це зробив спеціально, бо добре ведає, хто такий медведь і де у його слабое місце. Ось, так я вам розкажу, де воно. Воно у його голові, у медведя. Гэта ось є самобітка, яка медведя по голові б'є, тому що у медведя череп слабий. Тому, коли ви побачили медведя в лесі, бігти вже нема куди, бійте йому в голову. І чим сильніше, тим лепше. На самой справе лепш не трапляцца медведзю на дарогу, таму што ні вы, ні я не выжым, это дакладна. Ось, пра Залаты век, які я ўже казаў, які быў у 16-17 стагоддзі, гэта своеасаблівы этап, пік развіцця бортніцтва як промысла, і ён ўже стаў не проста промыслам, а галіной гаспадаркі. Я сёння гэта нафтаперапрацоўчая отраслі, як IT-паслуги, гэта все реально была эканамічная галіна, якая развівалася па сваіх законах, і не просто развівалася, яна давала вялікі прыбытак усёй эканомікі, усёй гаспадарцы Вялікого княства Літовского. Чаму ж гэта Залаты век, чаму ж ён так называецца? Вы бачите, што у тэхнічным плане бортніцтва развілося да максімальнага свайго узроўня, тому что в этот период как раз бортники вынайшли и знайшли, что можно робить колоды и пошли их массово ставить.
У гэтай час якраз такі, ну, калі казаць лічбамі, то каля мільёна борцей было ў Вялікім княстве літоўскім. Улічваючы колькасць насельніцтва каля 4-5 мільёнаў, то самі разумееце, што на кожнага, на кожны 5 чалавек па адной борці калодзе прыходзілася. Гэта бортніцтва таксама было як візітоўная картка. Мы на мапе ўжо бачылі Лаоса Мангуса, як гэта было. Але ёсць таксама мемуары, некія падарожныя запісы, як прыїжджаюць і бачаць, што тут направа пойдзеш, тут будзе мёду там па калена, тут налева пойдзеш, там медведзі, тут ходзяць, збіраюць гэты мёд, людзі шастаюць туды-сюды. Гэта ўсё проста паказвае, што настолькі было развіта, што ну, не было месца іншым, ні промыслам, ні іншым заняткам людзей. І, канешне, бортніцтва са сваімі прадуктамі, мёдам і воскам было найбольш прыбытковым. Ёсць дадзеныя, што, напрыклад, у гэты перыяд вывазіць драўніну, альбо матэрыял, альбо лес проста было невыгадна, таму што давала вельмі малы прыбытак. А бортніцтва ў гэты час давала дзясяткі і сотні разоў. Таму нават і магнаты, і проста людзі, якія валодалі лесам, яны не займаліся лесам, яны яго не пілавалі. Ім было лепш паставіць усюды калоды ці борці зрабіць, і ўсё, і займацца сваёй справай. А тут што ў нас? Нема нічого. Нет. Не загрузілася. Даходзіт? Ну, вось. Да, залаты век вядомы не толькі гэтым, таксама тым, што быў прадстаўлены статут, трэці статут ВКЛ, які лічыўся дасканалым зводам законаў, і ён лічыўся дасканалым не таму, што яго напісалі ўпершыню там і зрабілі кодэкс так званы, і ён потым увайшоў у іншыя краіны ў якасці прыкладаў. Ён быў яшчэ дасканалым таму, што людзі, прафесіяналы, бортнікі распрацавалі сваю асаблівую звычаёва права, нормы свае, непісаныя. Яны якраз вайшлі ў статут, і ён змяшчаў усё тое, што людзі ўжо напрацавалі, і ўсё працавала, і нават пасля таго, як статут ўжо не дзейнічаў, там 100 гадоў таму ўжо ніхто і не ведаў пра статут, гэтыя нормы ўсё роўна працавалі. Людзі ўсё роўна прытрымліваліся іх. Вось. І тое, што казаў пра эканамічны ўнёсак бортніцтва, я з дадзенымі, якія гістарычныя былі, вось падлічыў, колькі было экспартавана мёду 500 год таму і сёння. І мы бачым лічбы, бачыце, што яны адрозніваюцца ў тысячы разоў. Сёння 9 тонн экспарту. Збіраецца ў нас у год каля 3000 тонн усяго. Бачыце, што экспарт быў нашмат большы. І калі параўнаць альбо прывесці дадзеныя 500 гадоўнай даўніны на сённяшні лад і кошт сённяшняга года, не сённяшняга года, сённяшняга часу прывесці, то атрымліваецца, што экспарт у нас амаль што роўны таму аб'ёму, што IT-паслугі у нас экспартуюцца за мяжу. І гэта улічваючы толькі сённяшнія цэны. А калі глядзець на мінулыя дадзеныя, то гэта, канешне, у разы больш. Да, вось пачаў я казаць пра традыцыйны промысел, а што я гэта такое не сказаў, вось я і звяртаюся. Калі паглядзець, то тут таксама, здаецца, ўсё проста. Гэта самы звычайны механізм, які працуе не сам па сабе, гэта як тэхналагічны, з тэхналагічнымі аперацыямі. Можна, канешне, што-небудзь адсюль прыбраць, ну, канешне, атрымаецца нейкі аўто без кіроўцы і без аўтапілота, і будзе ўсё, што заўгодна можа здарыцца. А калі перакласці гэта ўсё на сучасную мову альбо у сучасныя умовы, то атрымліваецца, што кожны элемент мае адпаведнікі сёння. Напрыклад, тая ж самая незразумелая тварба альбо закроп, гэта, па сутнасці, маркетинг і рэклама, але рэклама не для насельніцтва людзей, а для пчол. Таму што гэта ёсць самы адносна адказны перыяд, бо бортнік, як хімік, распрацоўвае спецыяльны рэцэпт, каб прывабіць пчол у борці або калоды.
Гэта цяжка зразумець сёння, бо чалавек, які хімію не сканчаў ніякія спецыяльнасці не вучыў, ён распрацоўваў спецыяльныя рецепты, потым гэтыя рецепты тайна захоўваў ад усіх. Калі глядзець далі, догляды ахова, гэта проста кантроль. Бортнік ніколі не ўлазіў гэты працэс, ён кантраляваў, назіраў і нікуды не хадзіў, не займаўся тым, як займаюцца пчалеры, пастаянна гэтых пчол даставаць іх там, дымам абкурваць. Лікаванне, хаджанне і падглядання – гэта такія словы зусім незразумелыя. На сабой справе – это просто прыбытак, збіраць прыбытак. Кожны год бортнік гэта робіць у восені адзін раз. Абайшоў усе борці, усе калоды, сабраў і вось атрымал воск і мёд, асноўныя прадукты. Ну і, канешне, традыцыі абрады, якіх вельмі шмат, гэта і звычаёвае права, гэта асаблівыя падыходы да правоў маёмасці, да адказнасці, да не толькі адказнасці перад чалавекам, але і адказнасці перад дрэвам, ну, прыродай, да, навакольнай прыродай, перад пчалой, перад не ведаю, раслінамі. Да, і гэта ўсё таксама вось так лёгка атрымліваецца ў бортніка, здаецца. Год яго не вельмі надакучлівы. Ён толькі некалькі перыядаў у год займаецца сваёй справай, а так, канешне, займаецца іншымі справамі. Я тут паспрабаваў неяк так пазначыць схематычна, што такое бортніцтва, як календар яго, і чым яно адрозніваецца, напрыклад, ад пчалярства. Тут не бачна, я магу расказаць. Усё вельмі проста. Як пчолы пачынаюць ужо вылетаць з вуллю, з калот альбо борці, то і пачынаецца праца. І, канешне, бортнік чысціць, для пчол тыя самыя калоды борці, каб яны там сабе займаліся сваёй справай. Всё цэлае лета, пакуль пчолы летаюць, ён нічога не робіць. Да самай восені каліны ўже сядаюць і ўжо можна збіраць мёд. Вось. Пасля гэтага настае зіма, і ён ізноў нічога не робіць. Ось такі от он лянотны трошкі. Але гэты перыяд ён займаецца другімі справамі. Вырабляе калоды, вырабляе борці, яго хапае шмат справ. Вось, тры асноўных перыяда я пазначыў асноўнымі тэхналагічнымі аперацыямі. Самі ўжо бачыце, якія. Затварыць альбо зрабіць прыманку, прывабіць гэтых самых пчол, гэта самая першая вясной, зімой нават робіцца. Гэтым годам гэта было ў лютым мы рабілі ў гэтым годзе. Лікаванне або збор мёда, гэта ўжо восень. У мінулым годзе мы першы снег ўжо выпаў, а мы пайшлі толькі мёд збіраць. Самім холадна, мёд збіраем. Ну і, канешне, каляды, гэта такі час, калі асабліва нічога не зробіш, акрамя як не зробіш свечак з таго воску, якого назбіраў. Вось сёння ў нас сітуацыя з бортніцтвам выглядае такім чынам. Нічым не адрозніваецца, адні лічбы толькі. Самае галоўнае, што ёсць база, на якой развіваецца бортніцтва, гэта лясы і балоты, іх амаль 46% ўсёй тэрыторыі Беларусі, гэта добра. Раней было і менш, і ўсё роўна развівалась. Пчала – гэта як асноўная жывёліна, якая, ці насекомая, якая збірае той самы мёд, якая ёсць часткай бортніцтва. 220 тысяч – гэта колькасць раёў, якія былі зафіксаваны ў 2014 годзе афіцыйна, але, канешне, ніхто не падлічыў, не хадзіў, не лічыў, так вот, і не ведаюць, колькі іх на самой справе. А 1 мільён, тут я 1 тысячу пазначыў, канешне, 1 мільён – гэта колькасць раёў, якая была таксама вядома, зафіксавана з падарожнікамі, там, навукоўцамі нейкімі ў 16 стагоддзі. І гэта только так, прыблізныя адзнакі. Мёду, як я казаў, ужо збіраецца ў нас... Што я тут? 3 тысячі тонн у год усімі пчалярамі маецца на ўвазе, а это 41 тысяча тонн, гэта экспартавалася 500 гадоў таму. Ось, і перайшлі мы да бортнікаў. Глядзіце, колькі бортнікаў, іх ну, па падліках каля 190 чалавек, якія займаюцца. Гэта і старыя, і маладыя. Ось. А іх усяго у бортнікаў ёсць каля 1800 калот або борцій. Ось такая колькасць, упершыню такія дадзеныя, вы бачыце. Ніхто ніколі не падлічыць іх, таму што цяжка знайсці тых людзей, якія займаюцца, і тым больш знайсці месца, дзе яны ставяць тыя самыя калоды. Ось, самае цікавае пытанне засталося. Ось мы пра мінулае ўсё размаўлялі, а ці ёсць месца бортніцтву ў сучасным свеце? Все мы ведаем і
про машины, про компьютеры, а ось про бортництво, про промысел, здаётся, что не маем у места, и уже треба, як архаичный элемент, уже позбавиться. Але все ж таки, сподіемся, это не так. Кожный элемент, он своеобразно уплывал у старожитности, и сегодня он так само своеобразно уплывает на сучасный свет. И разберем просто вельми простые элементы, это лес, древо, это как основный элемент, альбо основный, нет, как актив, да, актив компании, який потребен, каб займаться деятельностью. Вось, у старожитности, конечно, лес займал и большую территорию, до него относились по-иншему, бо имели інший светопогляд. Кожное древо лечилось, и лес неживым, могло бегать и прыгать, ему было больно, и все, всего хапало. И, конечно, древо у старожитности было местом, где могли жить пчелы. Это как элемент, который звычайно трапляется человеку або белорусам по своему житті. У сучасности, да, и лес, и древо, они засталися, это добро. Зараз лес стал и рекреационной просторой, это так само ресурс, это не, ну, ресурс для всего, и для поливания, и для сбора грибов, ягод. Все мы это робим, все мы это ведаем, вельми легко. А лишь для бортництва лес трошки имел иншее оттенье. По-перше, бортник завсёды, амаль что завсёды был у лесе, тому для его это самая звычайная простора. По-другой, бортник, эти бортницы относились поважно до леса, бо это основная земля, бо, как я сказал, актив, яким користается бортник. Не всем лесом, конечно, а древом. И, конечно же, лес, и особливо древо, это и богатый сродок платежа. Ну, как сегодня, например, банковские картки. Да? У бортника было 5 древ, он мог их поменять на иншее. Вельми легко. Прийти и сказать, вот тебе древо, все, давай мне коня. Вельми легко, при том, что ему до коня давали еще и овечек. Вот такое было. Сегодня что у нас с лесом и с древом? Оно также осталось у нас, как натуральные умовы існавання пчалы у древе и у лесе. И лес – это граница биоразностайности, и снова же рекреативной просторы. И оно и так и заховалось. Что же у нас пчала такая в старожитности? Я думаю, что не треба казать, что пчала в старожитности воспринималась зусім по-иншему, чем зараз. Да и поважливо ставились. Навод казали так, что пчала не дохне, як собака, а помирая, як человек. Тому и у статуте навод прописано, коли человек забил пчелу, то и человека треба забить. Все вельми легко, сдается, и вельми страшно. Ось. Так само пчела – это и знов же той же самый сродок платежа, як гроши, самые звичайные. Ими могли гандлевать, их могли передавать, и навод у спадщину давать. И бывали такие выпадки, коли одразу на веселье приносили рой пчел и одразу давали у хату, ось тримай рой пчел. Ось, не веду, як они там кого закусали. Ну, пчала в бортництве, у старожитности, это, конечно, особливый так само капитал мета аховы. Коли бортництво с сучасным разглядать, то не особливо то оно изменилось, только что может быть светопогляд до пчалы. Конечно, зараз тяжко зрозуметь, живая тя она не живая. Ось. Конечно, сегодня пчела – это не только сродок здобытку меду и воску, это так само и насекомое, которое гармонично існує у лесной просторы. Я не ведаю, вы ведаете, что пчелы так само были у космосе? Не все так просто. Конечно, они там не сбирали ни мед, ни пылок, але они там были, и они там нават не один день, а целых 7 дён. И отрымалось так, что у нулевой гравитации они не смогли научиться летать у первый день. А на седьмый день они пошли, как космонавты, перескакивать с места на место. И все равно они заработали свою справу. И они 200 сантиметров квадратных заработали сот, но только меду не набрали. Вот такая история есть. И не одна пчела была, а 3300 пчел. Больше, чем людей побывало в космосе. Вот такие яны у нас подорожницы со старожитности, яны вельми легко потрапили, ну, я навод не был в космосе, а яны уже были. И, конечно, бортник.
Бортник як особа, якая займается бортніцтвам, займається промыслом. Па-першае, у старажытнасці бортнік гэта выведчык новых землях. Ён заўсёды наперадзе, заўсёды ішоў у выведку, глядзеў, дзе можна пасяліцца, дзе нельга пасяліцца, заўсёды заходзіў сама далеко, сама глыбако ў лес. Ён, канешне, лясны жыхар, бо ён заўсёды ў лесе, няма ні хвіліны, калі ён не ў лесе знаходзіцца, бо яго вся дзейнасць у лесе, ён акрамя і нават зімой ён у лесе знаходзіцца. Ён, канешне, вынаходнік, бо яму патрабавалася прыдумляць всякія розныя штуковіны, каб займацца сваёй справай. Ці то, як падняцца на дрэва, ці то, як падняць тую калодзіну, якая 500 кілаграм важыць, ці проста знайсці нейкі рецэпт і зноў жа прывабіць пчол. І, канешне, у старажытнасці да бортніка ставіліся трошкі па-іншаму, чым зараз, і ён лічыўся чалавекам, які як супергерой валодае нейкімі здольнасцямі. Ён мог варажыць, ён мог нават пагубіць чалавека і мог вырашаць любое пытанне на самой справе. Ён як суддзя быў. То, ну, правда, гэта ў традыцыйным грамадстве. І ён, канешне, прадпрымальнік старажытнасці, адзін з галоўных, бо займаўся прафесійна і мало таго, што прафесійна, ён яшчэ і прыбыткова гэта займаўся гэтай справай. Вы бачыце, да, бортнікаў. Вось, і сённяшніх бортнікаў, ну, канешне, тут розныя адрозніваюцца не толькі вопраткай. Гэта сёння гэта лясны менеджер. Што гэта такое менеджер? Ну, чалавек, які не займаецца толькі пчоламі, ён займаецца тым, што ахоўвае або спрабуе захаваць некранутасць лясной прасторы, дзе жывуць пчолы, альбо проста зрабіць так, каб там нічога не парушылася. Ён універсальны жаўнер, бо прыходзіцца не толькі займацца практычнай часткай, але і тэарэтычнай, і маркетынгам займацца, і рэкламай, усім разам, і ўсё адразу рабіць. Ён, канешне, апекун пчалы зараз, бо ў бортніцтве ў сённяшніх умовах не патрабуецца, ну і няма там ніякага збору мёду такого масавага, бо самая галоўная мэта гэта, каб жылі пчолы, іх было больш, у некалькі разоў, бо ад колькасці залежыць у выніку колькасць таго мёда, там па кропцы сабраў з 50 калод, атрымаў там 5 кілаграм, і ўжо ўсё, ўжо задаволены. Ну і сёння ён, канешне, застаецца носьбітам традыцыі звычаёвага права, бо бортнікам стаць непроста, ну, здаецца. Вот, трэба вучыцца, вучыцца гэта ў тых людзей, якія гэтую традыцыю неслі не адзін дзясятак год, а і не соцень год. Ёсць выпадкі, калі людзі сям'я займаецца ўжо на пратягу 500 гадоў гэтым промыслам, і, канешне, у іх ёсць своеасаблівыя традыцыі і своеасаблівае разуменне свету. Да, і вось яшчэ раз пра бортніцтва, што на старажытнасці. Мы ўжо ведаем, што гэта сацыяльны, эканамічны бок існавання грамадства, гэта, ну, самае галоўнае. Все ведалі пра бортнікаў, все ведалі іх уплыў, які быў ад іх на всю гаспадарку, і не толькі гаспадарку, ваколіцу. Гэта у старажытнасці гэта своеасаблівая сістэма, як экалагічны менеджмент, як сённяшнія новыя навукі, звязаныя з экалогіяй, энергаудытам. Гэта ўсё бортніцтва, якое займалася гэтай справай. Сёння гэта трошкі новая парадыгма развіцця промысла. Ну, скажам так, вот пчалярства праіснавала ўжо 150 год. Ну, дайшлі яна да таго, што пчолы мруць паўсюль. Бортніцтва, канешне, такога не было, але трэба было мяняць ўсё. Яно змянілася, і сёння, напрыклад, бортніцтва сёння, гэта галоўная мэта, гэта пчолы, і чым іх больш, тым лепш. І зноў жа, не атрымаць ад пчол ўсё, што яны могуць зрабіць, а зрабіць так, каб было больш пчол. І гэта, канешне, адрознівае бортніцтва ад пчалярства. Таксама бортніцтва сёння, можна сказаць, гэта новая школа выхавання асобы, бо патрабуе чалавека не толькі фізічных здольнасцей, не толькі патрабуе разуменне, як паводзіць сябе, не ведаю, там, не на вуліцы, ну, у лесе, як сябе паводзіць, што рабіць у лесе, а патрабуе таксама разумець і чытаць, ускосна чытаць, прагназаваць. Усё гэта патрабуе бортніцтва ад чалавека. І гэта ўсё спалучае якасці, як, напрыклад, вось, ёсць гульнявыя віды спорту, там баскетбол, напрыклад, там футбол, да, ёсць менеджер, ёсць трэнер, які разумее гэты працэс увесь, дзе кожны элемент каманды працуе на вынік. Тое ж самае сёння гэтае бортніцтва. Кожны элемент бортніцтва, ён працуе на вынік.
А гэта я вам такую фотаздымак паказваю. Я думаю, мы бачылі ўжо малюнак Лаоса Мангуса, які быў 500 гадоў таму зроблены. А гэты фотаздымак зроблены 30 гадоў таму. Як бачыце, у бортніцтве нічога не змянілася. Той же самы медведь, толькі яго тут не бачна. Тая ж самая самабітка, тая ж самая борць, штучнае дупло. Вось яно самабітка. І гэта просто малюнак, фотаздымак паказвае, што на самой справе тое абсталяванне, якое бортніцтва прыдумала, бортнік прыдумаў, яно і сёння добра працуе. І нават бывае так, што гэтае лязіва, якое вісіць, яно працуе лепш, чым альпіністскае абсталяванне. Дзякую вялікі за тое, што паслухалі мяне. Я спадзяюся, на ваше пытанне змагу адказаць, калі ён у вас узнікнуць. І я думаю, што зараз вы не будзеце баяцца, калі сустрэнеце якога-небудзь чалавека з такой штуковінай. Ну, асабліва не будзеце баяцца медведзей. Дзякую.